У гэтым відэа я пакажу свой звычайны школьны дзень у Польшчы. Адразу папярэджваю, што цягам відэа я размаўляю на беларускай мове, не на польскай, украінскай ці расійскай, а на беларускай. Прыемнага прагляду. Доброе утро, ребята. Я збіраюся ў школу. Калі вам ні з таго ні з сяго цікава, якія урокі у нас сёння будуць, то я вам скажу. Іх будзе мала. Англійскі, безпеченство публічне, гісторія, гадзіна выхаваўча. Это класная гадзіна. Памятаю, што нямецкі, ну і, канешне, польскі. Мой аутфіт. На вуліцы сёння 10 градусаў, але я люблю цяпло, таму першы раз апранула зімовую куртку. Раніца выдатная пара, вельмі прыгожая, а асабліва, калі свеціць такое яркае сонечка. Не перастану паўтараць, што я самы заўзяты фанат вёсак і ўсяго гэтага спакойнага, ураўнавешанага жыцця. Кожны раз, калі мы едзем у школу, я кайфую ад відаў, ад гэтых палёў, лясоў, польскіх домікаў. Давайте прызнаем, што яны сапраўды ўмеюць упрыгожыць свой сад і прывесці яго ў парадак. Больш за ўсё радуе, якое жыццё кіпіць у польскай вёсцы. Постоянно ходят автобусы и ходят не пустые, а заполненные детьми. Я уже подъезжаю до школы, так что... Я скончила и иду додому. Погодите, як пригожа. Со школы до остановки мне треба ісці 10 минут 10 і потім яшчэ на автобусы минут 20 ехать. Заўсёды гляжу на гэты завод, я не ведаю, ці ён заброшаны, ці што. Мне заўсёды так хочется яго аднавіць просто. Глядзіце, які ён прыгожы. Таксама, ведаеце, ён мне напамінае завод з фільму «Віллі Вонкі». Ну просто, ну это ж ідэнтычна, не? Я не магу, чаму яго ніхто не адбудоўвае. Польшча гэта, конечно, краіна контрасту. Паглядзіце, новы домик. І вось. Тут такое вельмі часто сустракаецца. Погода просто обманывае. Здаецца, нібы цёпла, а на самой справе холодно. Я нават іду у зімняй куртцы. Прикиньте, ужо. Не верится просто, я хочу лето. 4 гадзіны вечара, а ў нас ужо амаль цёмна. Потому што знову час перавялі, і калі ў Беларусі 6 гадзін, у нас 4. І цямнее у нас таксама дзесьці ў 4 гадзіны. Дарэчы, напішыце ў каментарах, у колькі гадзін цемнее у вас. У мамы тут гатуецца страва. А вось гэта нам сёння давалі ў сталоўкі, як дадатак да супа. Шчыра кажучы, вельмі дзіўна, што нам даюць палачкі з сахарам. Я думала, што ў сталовай будзе вельмі здаровае харчаванне. Яно здаровае, але дадаткі там даюць вось такія. Справа такая, заўтра у нас будзе карткушка па гісторыі, і мне зараз трэба паўтарыць некалькі тэматаў. І каб напісаць яе на высокі працэнт, я зараз буду ўсё паўтараць. Які прыгожы закат, боже, фіолетавы, розовенькі. Ввогуле як? Значыцца так. Мне трэба паўтарыць вось гэта ўсё, вось гэта і вось гэта. Павярнуся да вас, калі буду мыць сабаку. Вы калі-небудзь бачылі белую крысу? Зараз убачыце. Добрый день, Селя Бесён. Я хочу распаковывать посылку. Глядите, какая нам посылка пришла. Будешь распаковывать, будешь мне это помогать? Конечно, я буду обязана. С этой посылки я ведаю, что мне пришел только циркуль и корректор. Вось, все, что мне было трэба. Можно этого грызть? Добра. Что яна робіць, гэтая собака? Гэта тата заказываў на Алегра, таму заказаў яшчэ пару рэчаў для хозрэчаў, наколькі я ведаю. Рэктор, паглядзіце, які прыгожы! У мяне карактар скончыўся, і мне срочна, вельмі срочна, трэба быў новы. І вось цыркуль. А гэта ўсё для бацькоў. Ну і для мяне, конечно, потому что я таксама дапамагаю по дому. Заўсёды дапамагаю мне ўсё распаковываць, вось. Ведаеце, мне гэтае відэа вельмі прыпамінае то, калі я здымала 2 гады таму на YouTube
распаковку того, что прыйшло для Шэлі. І Шэля таксама мне дапамагала гэта все распаковывать. Посылка номер 1. Это посылка для Шелли, там шампунь. Так уже атрымалася, дорогие мои, что ў гэтым відэа распакую не одну, а целых 2 посылки. Гэта я знову з Алегра. Берем те ж самые ножницы и режем. Знову мы заказали для Шелі, тому что мы яе рабы, и мы заказываем все для яе. Напишите в комментариях, ці ёсць у вас домашние жывёлы, ці вы таксама іх бесіце, як мы. Открываем. Мы для Шелі заказали вот что. О боже. Я порезалась. Как это можливо? Мы заказали для яе вот такую вот машинку, каб сострагаць волосы з яе лапок. А таксама вот такі пінцет, ну не пінцет, а такія ножницы, каб выдзіраць таксама волосы з яе ушэй. Яна у нас дзяўчынка волосатая, і ўсё трэба рабіць. Чик-чик сейчас будет. Сі-сі-сі-сі. Ой, зараз я буду Шелі чистить вушы. Уши чистить. Она вельмі не любіць гэты працэс, вельмі яго баіцца. Я постараюсь зрабіць усё максимально безболезненно. Я не ведаю, як гэта буду рабіць. Тым больш яна вельмі баіцца пінцэтаў, усякіх такіх рэчаў. Мы справимся. Все, ё-моё. Можете мяне павіншаваць, я адмучыла і сябе, і сабаку. Мы вычысцілі вушкі. Это такі нервовы працэс, вы б ведалі. Зараз я пойду яе покормлю, и потом пойду мыть голову. Мы открыли эту машинку, и нам тут пришел и когтирез, насадки, и гребень, и пилочка для Шелі, а то я всю свою ею подразала. И ножницы, и нечто яшчэ, насадка некая. Ну, это цивилизация. Шелі. Я думаю, что на гэтым трэба заканчивать влог, потому что уже скоро я пойду спать. Дякую, что доглядели видео менавіта до гэтага моменту. Ставьте подобайку и подписывайтесь. Пока-пока!